Добрай раніцы, шаноўнае гаспадарства. Вось я чамусь задумаўся сёння, паглядзеўшы ленту новостей. Тут всюды вязні, адных саджаюць, других выпускаюць. Значит, нейкая ідзе гульня на жыццях людзей з аднаго боку і з другого боку таксама. Вось кожны імкнецца на гэтых людзях стварыць сабе імідж і умацаваць сваю палітычную пазіцыю і умацаваць некаторыя сілы палітычныя хочуць яшчэ умацаваць сваю эканамічную пазіцыю. Дык вось сёння я бы хацеў якраз і пагаварыць пра беларускую апазіцыю і крымінал. Магчыма, мае думкі будуць не вельмі папулярнымі і шмат каму не спадабаюцца, але от это такія мае думкі, маю права і выказваю. Бо рэвалюцыя 20-го года прымусіла паглядзець на нашу апазіцыю з іншага пункта гледжання. Не зусім пераглядзець свае пазіцыі, бо я і так да іх ставіўся вельмі кепска, але паглядзець трошкі з іншага пункту гледжання. Вось з якога. Першае, все мои знаёмыя беларускія пуціністы, аматары рассеі, расейшчыны, і тыя, хто ўсхваляе вялікую рускую культуру, і яшчэ ў дадатак з'яўляюцца некаторыя з іх зацятымі зэтнікамі. Дык вось, все яны займаюцца нелегальным бізнесам. І ўсе яны так ці іначай супраць Лукашэнкі. Хто больш відавочна, хто менш відавочна, але вось такая тэндэнцыя. Як зэтнік, дык супраць Лукашэнкі. Быў у 20-м годзе, прынамсі. І ў Маскве, і ў краінах захада вось пра гэтую з'яву выдатна ведаюць. Вось на ёй і гуляюць супраць Лукашэнкі. А хто каго перагуляе, тут яшчэ невядома. Да гэтага часу Лукашенка ўсіх перагульваў, выйграваў ва ўсіх гэтых шматхадовачках. А сярод асноўных беларускіх апазіцыянераў, якіх я ведаю, можа быць, асабіста, я іх ведаю не шмат, а ведаю я іх з апісанняў іх палітычнага жыцця у сродках інфармацыі. Дык вось сярод апазіцыянераў нязэтнікаў, такіх, ведаеце, кволых дэмакратаў, такіх асцярожных лібералаў, таксама пераважаюць шэрыя і чорныя бізнесоўцы. Больш таго, крымінал робіцца апазіцыйным, калі яго бяруць за сраку праваахоўнікі Лукашэнкі. Тады распачынаецца енкі, і все крычаць, што крымінальны пераслед гэта толькі такая шырма, якая маскіруе пераслед палітычны. І асабліва гэта яскрава відаць на прыкладзе чыноўнікаў, казнакрадаў і хабарнікаў. Не буду пералічваць, іх там шмат. Тых чыноўнікаў, казнакрадаў, которых медыйныя ресурсы апазіцыі, гэтыя прадажныя гніды, штучна з якіх рабілі з карупцыянераў герояў Беларусі. Праўда, гэтая чыноўная апазіцыя за апошнія гады сышла на нішто, бо сабе дарожа, як гаворыцца па-рускі. Бо не апраўдваецца пераход у апазіцыю больш. Раней апраўдваўся. Бо іх такіх было не шмат, і яны там
яны там былі як бы сапраўдныя апазіцыянеры, а цяпер не апраўдваюцца. Там цяпер адно балота, агентура і прочая крымінальная брыдота. Крымінал у 20-м хацеў адкрыта, нахабна захапіць уладу, каб беспакарана рабіць нелегальны бізнес, што называецца ад Брэста да Курыл. Ад французскага Брэста да Уладзівастока. Ну, таму на гэты крымінал беларускі і паставіла ў 20-м годзе Масква. Але збольшага прайграла. Правда, прымусіла Лукашэнку зрабіцца больш паслухмяным. Але гэта трошкі іншая гісторыя. А вось ва ўкраіне Масква, паставіўшы на крымінал, збольшага выйграла. Не ўсё выйграла, як хацела. Але збольшага яна атрымала тое, што запланавала. Мінімум праграму яна выканала. Такая ёсць вось у дадзены час дыялектыка рускага неаімперыялізма. У іх падыходы аднолькавыя, не ўлічваючы таго, што умовы у Беларусі і ў іншых краінах розныя. Народы розныя, умовы розныя, культура розная, менталітэт розны. Таму тое, што атрымалася ва ўкраіне, не атрымалася ў Беларусі. І пакуль не атрымалася ў Казахстане. І не атрымалася ў Арменіі, і не атрымалася ў Азербайджане. А вось у Грузіі амаль што атрымалася. Варта заўважыць, што я сам-то не ношу белае паліто. Вот. Шчыра прызнаюся. І што все мы ў дастатковай ступені займаемся ці займаліся шэрым бізнесам, бо жыццё такое было, і дагэтуль такое. Жабрацтва дусіць. Ось. І не варта кідаць людзям абвінавачванне толькі з-за гэтага, з-за того, што ён не зусім чыста вядзе свае фінансавыя справы. Бо і дзяржава не зусім чыста она вядзе свае фінансавыя справы. Мы ж все памятаем, з чаго пачалося, з таго, што была грашовая рэформа. Вось, а потым інфляцыю дзікую раскруцілі, знішчылі нашы дэпазіты, уклады нашых бацькоў, нашых бабушак, дзядуль. Вось. Так што тут трэба падыходзіць вельмі далікатна да людзей. Вось. Да і дзяржава, мы самі бачым, што часам заплюшчвае на гэта вочы, ну, да пары, пакуль не навяла парадак, не ўзялася. Или пакуль певень не клюнуў у сраку, як у 20-м годзе. Але маштабы крымінала і шэры схематоз сярод апазіцыянераў, ну, ён амаль 100%. І як, дарэчы, і сярод начальнікаў нашых. Я гляджу зводку, которую друкуе у тэлеграм-канале МВД МУС Беларусі, і бачу, што кожнае практычна прадпрыемства беларускае гэта нейкі касцёр і, так сказаць, крыніца для крымінала. І это мы ж глядзім не зводку цалкам, да? Мы глядзім нейкія выцісканыя адтуль найбольш яскравыя прыклады. І мы павінны все гэтыя прыклады памнажаць на 10 як мінімум. І калі мы так зробім, нават калі мы на 5 памножым, мы ўбачым, што кожнае прадпрыемства гэта крыніца крымінала. Там альбо бухгалтар галоўны замешаны, альбо бухгалтар і кіраўнік, ну, альбо там начальство сярэдняга ўзроўня, ну, а рабацягі крадуць все, што дрэнна ляжыць, і
І што можна скрасці, не попадаючы у вочы начальніку. Такім чынам, які народ, такая апазіцыя. А вы што думаеце на гэты конт, шаноўнае гаспадарства? Напішыце, што апазіцыя не такая, што яна чакае трамвая. Ну, напрыклад. Дзякуй за ўвагу, да пабачэння.